Дэпартамент фінансавых расследаванняў Беларусі распачаў новую крымінальную справу супраць Паўла Латушкі за нібыта перадачу яму хабар на пасадзе міністра культуры. Гэта ўжо 7-я крымінальная справа, заведзеная на палітыка на радзіме. Пра іншыя важныя падзеі дня павядзем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добры вечар. Пентагон распавёў пра правакацыю, што рыхтуе Расія для ўварвання ва ўкраіну. Ці быць вайне? Мы працягваем працаваць над тым, каб перадухіліць любыя спробы Масквы апраўдаць далейшую вайсковую актыўнасць ва ўкраіне. Коду 2707 байкот. Краіны Балтыі забаранілі ўвоз беларускай алівы. Падчас прэс-канферэнцыі прэм'ер-міністрка заявіла, што 3 балтыйскія краіны звярнуцца да Брусэлю з просьбай аднавіць санкцыйны спіс і ўключыць у яго тавары пад кодам 2707. У Пекіне адкрылі зімовыя алімпійскія гульні. Якія шансы і якія выклікі ў беларускіх спартоўцаў? Боюсь представить, здесь какие были разговоры со спортсменами, потому что мне кажется, что главная задача сейчас делегации — это не повторить тех ошибок, которые были в Токио, чтобы не было еще одного прецедента типа Кристины Тимановской. На новых спадарожнікавых здымках расійскіх войскаў у Беларусі, Крыме і заходніх обласцях Расіі відаць, што колькасць вайсковай тэхнікі павялічваецца няспынна. На блізкім да Менску палігоне ў Асіповічах ракетныя комплексы «Іскандер-М» здольныя дасягнуць Кіева, Варшавы, Львова. У Крамлі працягваюць сцвярджаць пра нібыта звычайнае вайсковае вучэнне, але Захад мае зусім іншую інфармацыю. Марына Яновіч. Грузия, 2008 год. Украина, 2014. Раней Ичкерия и Паўночны Каўказ. Час ідзе, крамлёўскі стыль не змяняецца. Зладзіць правокацию и под шумок увести свои войски. Чтобы сохранить империю, нужно было что-то придумать. Вот придумали себе очередную головную боль с Украины. Правокацыяй сталася і інфармацыя пра беспілотнік, што нібыта напярэдадні заляцеў з Украіны ў Беларусь. Але прапагандысты так спяшаліся выдаць сенсацыю спажыўцам дзяржаўнага тэлепрадукту, што раскрылі сапраўдны маршрут таго апарату, а ляцеў ён відавочна з беларускай тэрыторыі. Гэты фейк толькі павесяліў гледачоў Белсату. Якое трызненне пра беспілотнік, ганьба чарговая, хлусня ганебная. Ага, макет выдалі за беспілотнік. Гэта фрау А прыляцела, дажынкі і ўсё такое. Але заходняя выведка папярэджвае, цяпер зусім не да смеху. У нас ёсць інфармацыя пра тое, што расейцы, верагодна, захочуць арганізаваць фальшывую атаку, каб такім чынам апраўдаць свае дзеянні. Мы мяркуем, што ў рамках гэтага фальшывага нападу Расія выпусціць вельмі наглядны прапагандысцкі відэаролік, у якім будуць трупы і акторы, што сыграюць жалобу і выявы разбураных месцаў, а таксама ваенная тэхніка ў руках Украіны ці Захаду. Самыя сучасныя ўзбраенні ўжо прыбылі ва ўкраіну і праходзяць тэставанне. Таксама амерыканскія вайскоўцы і зброя ўжо ў Польшчы. І пакуль ідзе рыхтаванне да вайны, Дзярждэпартамент са свайго боку імкнецца ўлагодзіць справу мірам. Мы працягваем працаваць над тым, каб перадухіліць любыя спробы Масквы апраўдаць далейшую вайсковую актыўнасць ва ўкраіне. Мы зноў заклікаем Расію спыніць сваю дэструктыўную і дэстабілізацыйную кампанію хлусні, знізіць напружанасць і распачаць дыпламатычныя захады і дыялог для мірнага развязання. Закавыка, апроч іншага, яшчэ і ў тым, што сённяшні ўзровень вайсковай навукі і тэхналогіяў узбраенняў значна павялічвае рызыку перарастання лакальнага канфлікту ў сусветны, што непакоіць Еўропу. Сітуацыя можа вельмі хутка выйсці з-пад кантролю і ўцягнуць Еўропу ў вялізны шматмерны крызіс бяспекі ў маштабах, якіх не было з часу Другой сусветнай вайны. Украіна таксама мусіць ставіцца да такой пагрозы вельмі сур'ёзна і на ўсялякі выпадак рыхтавацца да вайны. Они пытаются убедить весь мир, что их там нету, и такая провокация возможна, дабы показать агрессивность Украины и намерение бороться с собственным народом. Они же утверждают, что это внутренний конфликт, хотя реально мы там воюем с регулярными частями вооруженных сил России. І вось яшчэ пытанне, дзе заканчваецца расійская армія і дзе пачынаецца беларуская. Столькі тысяч вайскоўцаў з Расіі прыехалі ў Беларусь, што думкі пра акупацыю
здаецца, маюць ужо ўсе падставы. Былая служачая беларускай арміі Алена Смолдарова прымала некалі ўдзел у супольных вучэннях, таму мае бачанне знутры. Наши военные белорусские, яны уже по договору подчиняются России. У іх по договору яны уже подчиняются России. Для этого яны и привезли гэтыя войска, каб кантраляваць. Паводле дадзеных вайсковых адмыслоўцаў захаду, цяпер каля украінскіх межаў размешчаныя больш за 100 тысяч расійскіх вайскоўцаў. На беларускай тэрыторыі яны пачуваюцца як удома. Россия оккупировала Беларусь для того, каб змяніць Лукашенко. Яны яго убяруць. Лукашенко, ён же психопат. І яны не могуць яго прасчытаць, якія ён падзеі можа зрабіць, якія дзеянні ён можа зрабіць. Таму, разлічваючы на расійскую дапамогу, можа пралічыцца і сам Лукашенко. Спасибо, Владимир Ильич. Кветкамі, усмешкамі, хлебам і соллю сустракалі беларускія вайскоўцы сваіх расійскіх саслужыўцаў. Але калі толькі тыя наважацца пасунуцца ва ўкраіну, там іх можа чакаць зусім іншая сустрэча. І кветкі, і пачастунак іншыя. Марина Янович, Белсат. Літва і Латвія падтрымалі ініцыятыву Эстонії наконт уключэння ў санкцыйны спіс беларускіх нафтапрадуктаў з кодам 2707, паведамляюць эстонскія медыі. Далучыцца да гэтай ініцыятывы міністры замежных справаў балтыйскіх краінаў заклікалі і Брусэль. Колькі яшчэ грошай можа страціць беларускі рэжым ад заходніх санкцыяў, даведваўся Антон Каменскі. Прэм'ер-міністры Літвы і Латвіі падтрымалі ініцыятыву Эстоніі аб уключэнні ў санкцыйны спіс беларускіх нафтапрадуктаў пад мытным кодам 2707. Аб гэтым яны заявілі падчас сустрэчы ў Рызе. Падчас прэс-канферэнцыі прэм'ер-міністрка заявіла, што 3 балтыйскія краіны звярнуцца да Брюсселю з просьбай аднавіць санкцыйны спіс і ўключыць у яго тавары пад кодам 2707. Нацыянальныя санкцыі супраць беларускай нафтанкі Эстонія ўвяла, каб змусіць рэжым Лукашэнкі да выканання міжнародных абавязкаў, правоў чалавека і вызвалення палітычных зняволеных, колькасць якіх усцяж расце. Гэта вельмі сумная тэндэнцыя. Важна, каб міжнародны ціск на Беларусь працягваўся з мэтай вызвалення палітзняволеных. Нагодай для санкцый стала расследаванне журналістаў Белсату аб невялічкім экспартавым цудзе, які беларускі рэжым будаваў на транзіце нафтапрадуктаў з мытным кодам 2707. Мы вырашылі ўвесці дадатковыя санкцыі з боку Эстоніі, якія тычацца тавараў з кодам 2707. Гэта алей на базе каменнага вугалю. У адрозненні ад мазуты, бензіну, дызелю, якія транспартаваліся пад кодам 2710 і летась трапілі пад заходнія санкцыі, аліва, бензол, толол ды іншыя пад кодам 2707 без перашкодаў траплялі на захад. Візуальна паводле складу абедзве групы нафтапрадуктаў амаль не адрозныя. Мяжа паміж дыспалівам, мазутай ды іншымі сумесямі тонкая, а код тавараў заўжды выбірае той, хто падае дэкларацыю. Таму тут ёсць прастора для злоўжыванняў. То бок тэарэтычна магчыма, што пад выглядам араматычных вуглевадародаў код 2707 пастаўляецца мазута, код 2710. Транспартаванне ажыццяўлялася з Наваполацку праз Латвію ў эстонскі порт Мууга. Сумеснае расследаванне прыбалтыйскіх журналістаў і тэлеканалу Белсат показала, летась транзіт нафтапрадуктаў з кодам 2707 вырас утрая да 1 мільёна 700 тысячаў тонн. За 11 месяцаў пастаўкі алівы пад кодам 2707 яны склалі там больш за 500 мільёнаў еўра. То бок гэта прыблізныя страты, якія могуць атрымаць прыватныя кампаніі, дзяржава ў цэлым ад таго, што Эстонія забароніць пастаўкі нафтапрадуктаў. Паводле расследавальнікаў, удзел у невялічкім экспартавым цудзе узяў кіраўнік эстонскай кампаніі «Мерктранск» Алексей Чулец, даўні сябра Мікалая Вераб'я, набліжанага да Александра Лукашэнкі. Калі санкцыі пачнуць дзейнічаць, пакуль невядома. Але ўжо зараз эстонская мытня пільна правярае нафтапрадукты з Беларусі. Антон Каменскі, Белсат. Злучаныя Штаты Амерыкі ўвялі візавыя санкцыі супраць некаторых афіцыйных асобаў Беларусі. Абмежаванне паводле Дзярждэпартаменту ЗША закрануць чыноўнікаў, датычных рэпрэсіяў супраць дысідэнтаў за межамі Беларусі. У прыватнасці супраць тых, хто ўдзельнічаў у спробе гвалтоўнай рэпатрыяцыі спартоўкі Крысціны Цімановскай падчас леташняй алімпіяды ў Токіа. Злучаныя Штаты вітаюць намаганні беларускага фонду спартовай салідарнасці ў падтрыманні і абароне правоў спартоўцаў ва ўмовах жорсткага ціску з боку рэжыму Лукашэнкі і рэпрэсіяў супраць беларусаў унутры краіны і за яе межамі. Мы салідарныя з Цімановскай і ўсімі іншымі асобамі, якія сутыкнуліся са спробамі рэжыму прымусіць крытыкаў замаўчаць.
Санкцыі ўвялі ў адпаведнасці з забаронаю хашокжы, інструментам, які летась укаранілі ў ЗША для супрацьдзеяння транснацыянальным рэпрэсіям. Імёны беларускіх грамадзянаў, якія трапілі пад візавае абмежаванне, не называюцца. Разам дзеля агульнай будучыні пад такім дэвізам у Пекіне адбылася цырымонія адкрыцця 24-х зімовых алімпійскіх гульняў. Чаго чакаць беларусам ад галоўнага спартовага спаборніцтва зімы, далей у нашым матэрыяле. Звыш за 4000 спартоўцаў з 91 краіны паспрачаюцца за 109 камплектаў медалёў у 15 дысцыплінах. На працягу 16 дзён нас чакае вострая барацьба і сусветныя рэкорды, шчасце пераможцаў і смутак пераможаных. Але ж і за межамі спаборніцтва вакол Алімпіяды стае цікавых навінаў. Сёлетнія гульні пройдуць ва ўмовах жорсткіх ковідных абмежаванняў і дыпламатычнага байкоту ад шэрагу заходніх дзяржаваў у адказ на сістэматычнае парушэнне Кітаем правоў чалавека. У выніку большасць сусветных лідараў праігнаравалі запрашэнне на Алімпіяду. Адным з галоўных гасцей Сі Цзіньпіна стаў Владимир Путин. Такие страны, как Китай, да и Россия, они используют спорт для легитимации государственной системы своей, да, и считают, что вот это такое особо патриотическое дело, и нужно его всячески поддерживать. До рэчы, расійская каманда зноў выступіць не пад сваім сцягам. А вось Александра Лукашенко, які застаецца пад санкцыямі Міжнароднага алімпійскага камітэту, не запрасілі ні на адкрыццё, ні на традыцыйную вячэру. У пэўнай ізаляцыі апынуліся і беларускія спартоўцы. Чыноўнікі забаранілі ім камунікаваць з усімі журналістамі, акрамя прадстаўнікоў дзяржаўных СМІ. Вряд ли это добавляет какого-то, не знаю, там, раскрепощения, да, в команде. Это все, в принципе, так или иначе усугубляет ситуацию внутри. Я, если честно, даже боюсь представить здесь, какие были разговоры со спортсменами, потому что мне кажется, что главная задача сейчас делегации – это не повторить тех ошибок, которые были в Токио, чтобы не было еще одного прецедента типа Кристины Тимановской. Я думаю, что не идет разговоров про количество медалей, которые нужно завоевать белорусской сборной, а скорее говорят, что, мол, давайте в этот раз без косяков. Сцяг Беларусі на цырымоніі адкрыцця пранеслі канькабежцы Ігнат Галавацюк і Ганна Ніфантава. Агулам у беларускай камандзе 28 спартоўцаў, якія выступяць у 6 відах спорту. Найвялікшыя медальныя спадзевы для беларусаў традыцыйна біятлон і фрыстайл. Сярод лыжнікаў-стральцоў Ганна Сола, Дынара Алімбекава і Антон Смольскі праводзяць найлепшы сезон у кар'еры, а ў лыжнай акрабатыцы паўтарыць залатое дасягненне мінулых гульняў паспрабуе падпісантка ліста спартоўцаў супраць гвалту і за новыя выбары Ганна Гуськова. Адмыслоўцы прагназуюць для нашай краіны на гэтых гульнях максимум 3 медалі. І гэта найбольш аптымістычны варыянт. Прогнозы не очень радужная, и если вернуться домой хотя бы с одной медалью, это будет большим успехом. Вообще прогноз, вот есть мировое агентство, которое прогнозирует медали, и там у белорусов 0 значится. Я тоже склоняюсь к тому, что это, скажем так, самый вероятный исход событий в этой ситуации. Першы шанец пазмагацца за медалі ў нашых спартоўцаў выпадзе ўжо заўтра. А 12 гадзіне Дынара Алімбекава, Ганна Сола, Мікіта Лобастаў і Антон Смольскі возьмуць старт у змяшанай біятлоннай эстафеце. Алесь Баразенка, Белсат. Колькасць інфікаваных COVID-19 за сотні пабіла чарговы рэкорд нават паводле афіцыйнай статыстыкі – 7350 новых выпадкаў. Колькасць смерцяў засталася на ранейшым узроўні – 17 чалавек. Пры гэтым абяцаюць спад новай хвалі каранавірусу ў нашай краіне праз 1,5-2 месяцы. Такі прагноз зрабіла загадчыца лабараторыі дыягностыкі ВІЧ і спадарожных інфекцыяў Алена Гасіч. Тым часам у Акадэміі навук паказалі прататып айчыннай вакцыны супраць ковіду. Яго выставілі на экспазіцыі, прымеркаванай да Дня беларускай навукі. Выпуск беларускай вакцыны ў вытворчасць запланаваны на верасень 2023 года. Менш як 3 тыдні застаецца да пачатку датэрміновага галасавання на так званым рэферэндуме. Цэнтральная выбарчая камісія прагназуе, што 40% выбарнікаў прагаласуюць датэрмінова. Дэмакратычныя сілы прапануюць розныя стратэгіі, але ці маюць у сённяшніх умовах выбарнікі спосаб не даць сябе выкарыстаць, разбіралася Ірына Дарафійчук.
Ад пасіўнага байкоту да актыўнага, ад галасавання супраць да псавання бюлетэняў. Стратэгіі ўдзелу ў так званым рэферэндуме пра змены ў Канстытуцыю прапануюцца розныя, але які рэальны ўплыў выбарнікаў на тое, што будзе адбывацца 27 лютага. Улады пачалі падман задоўга да галасавання, падкрэслівае Александр Добравольскі. Калі гаварыць пра саму кампанію, то сама па сабе пастаноўка пытання гэта ўжо падман і фальсіфікацыя, таму што яно не вядзе да выхаду з палітычнага крызісу ў Беларусі. Прымусовае датэрміновае галасаванне, падмененыя выбарчыя урны і падкантрольныя рэжыму выбарчыя камісіі, праўладныя назіральнікі і каруселі з выбарнікаў, якіх перавозяць ад аднаго ўчастку да іншага, каб забяспечыць яўку. Да ўсіх гэтых ужо адшліфаваных сродкаў дадаліся новыя, якія ўлады абгрунтоўваюць пандэмічнай сітуацыяй. Напрыклад, адсутнасць заслонаў у кабінках для галасавання. Калі нешта не так, то чалавек што ён можа рабіць? Ён можа ісці з апеляцыяй у судовыя інстанцыі. А судовых незалежных інстанцый у нас няма. Гэта азначае, што суды ёсць частка вось гэтых фальсіфікацый, гэтых маніпуляцый, гэтага падману. Каб выказаць нязгоду з тым, што адбываецца, і не даць падмяніць урны з бюлетэнямі, праціўнікі рэжыму заклікаюць не галасаваць датэрмінова. Для прыняцця зменаў у Канстытуцыю неабходна, каб за прагаласавала больш за 50% усіх выбарнікаў, занесеных у спісы для галасавання. Менавіта колькасць за мае значэнне. Таму для дэманстрацыі нязгоды абсалютна няважна, стаіць у бюлетэне адзнака супраць, ці ён прызнаны несапраўдным. Офіс Святланы Ціханаўскай супольна з народным антыкрызісным управленнем ды іншымі дэмакратычнымі сіламі прапануюць не проста галасаваць супраць, а і псаваць бюлетэні. Прыйсці на ўчасткі і паставіць 2 крыжыкі у кожнай клетачцы, каб сказаць, што нас не задавальняе ні старая канстытуцыя, ні новая канстытуцыя, і нас не задавальняе гэты падман. Гэта фактычна актыўны байкот. Наступныя магчымыя крокі нязгодных выбарнікаў – публічна паказаць сваю нязгоду з дзеяннямі ўладаў, выклаўшы фотаздымак свайго бюлетэня ў сацыяльных сетках, ды зафіксаваўшы свой выбар на платформе «Голас». Я б прытрымліваюся гэтых 4 крокаў, што можна зрабіць, каб пачуваць сябе ўнутры хаця б не абманутым ці чалавекам, які зрабіў усё, што можна зрабіць у гэтай сітуацыі, якая не прадугледжвае моцнага палітычнага манёвра дзеянняў. Машына фальсіфікацыяў працуе ў Беларусі дзесяцігоддзямі, і на кожным этапе выбарчай кампаніі ўлады маюць рычагі, каб атрымаць патрэбныя ім вынікі. Таму добрай стратэгіі дзеяння ў сённяшніх умовах не існуе, лічыць палітолог Валер Карбалевіч. Перспектывы няма, бо ўлады ладзяць гэты рэферэндум для саміх сябе, і тут грамадства выступае толькі у выглядзе назіральнікаў, скажем так. І ў сённяшняй сітуацыі адзіны спосаб выйсці з гэтай ролі назіральніка – пратэсты, адзначае палітолог. Ірына Дарафейчук, Белсат. Палітвязень Уладзімір Мацкевіч распачаў галадаванне. Наш калега патрабуе змяніць меру стрымання на падпіску аб нявыездзе, завяршыць следчыя дзеянні і прызначыць дату суда. Першыя 10 дзён Мацкевіч збіраецца галадаваць на вадзе. Калі ягоных патрабаванняў не выканаюць, пяройдзе да сухога галадавання. Сёння спаўняецца роўна паўгода, як філосаф і метадолог у няволі. Словы салідарнасці і падтрымання Уладзіміру Мацкевічу перадаюць ягоныя калегі і сябры. На кон поставлены жизни наших сограждан. 1000 с лишним политзаключенных – это не так, это немало. Привыкать к этому нельзя. И рассчитывать на то, что власть, ну как это сказать, пойдет на уступки без нашего давления, тоже нельзя. Владимир Мацкевич – это публичный белорусский философ, публичный интеллектуал, и де-факто его знаходжанне за кратамі – гэта спроба прыпыніць публічнае выказванне беларускага філосафа, гэта фактычна пераслед за мыслі злачынства. Владимир Мацкевич – это тот, кто активно всегда участвовал в этих дискуссиях о Беларуси. Он известен своим призывом «Думать Беларусь». И важность его голоса также в том, что он был и остается, даже оставаясь, находясь в тюрьме, провокатором. Он провоцирует к разговору, провоцирует к спору, провоцирует к тому, чтобы
какие-то вводить новые понятия, думать по-другому, думать более решительно. Наша цель сейчас – это освободить политзаключенных и дальше разворачивать эту ситуацию как ситуацию победы и давления на объединенную преступную группировку, которая оккупировала нашу страну. Больше актуальной информации читайте у нашем телеграм-канале, а ў эфіры праз імгненне лукавыя навіны. Праграма, што выкрывае фейкі. Прыемнага прагляду і заставайцеся з Белсатам.